раннімі і уражаннямі ад гэтай выбарчай кампаніі. Зараз з намі падзеліцца кандыдат у дэпутаты, старшыня партыі БСДП Грамада Ігор Барысаў. Добрый дзень, Ігор. Добрый дзень, Зміцер. Ігор, ты які раз ужо бярэш удзел у выбарчай кампаніі? Гэта другая выбарчая кампанія. Першая была у мясцовыя саветы ў мінулым годзе. Ну, але увогуле за так не новы ты чалавек у палітыкі, не новы чалавек на выбарчых розных марафонах, калі у якасці кандыдата толькі другі раз, але я так разумею, што у іншых іпастасях не першы раз таксама і не другі нават удзельнічаеш. Так, даводзілася рабіць все, што толькі можна, і быць і назіральнікам, і подпісы збіраць, і ў пікетах стаяць, і брыгадзірам быць па збору подпісаў, і адказным за інфармацыйныя напрамкі, і кіраўнікам штаба кандыдата, то бок вопыт у гэтым маю вялікі. Давай яшчэ раз з самага пачатку. Ты ўжо ўсё ж такі тлумачыў, але хацелася б вызначыцца яшчэ раз для тых, можа, хто не глядзеў твае папярэднія адказы, не слухаў. Ўсё ж такі, што прымусіла гэтым разам паспрабаваць свае сілы менавіта ў якасці кандыдата ў дэпутаты, бо не адзін раз ужо я таксама казаў пра тое, што апазіцыя ў нас шмат гадоў жыве з лозунгам «выбараў няма, вярніце выбары». Калі выбараў няма, навошта было лезці ў гэтую справу? Ну, я старшыня палітычнай партыі, аднак чалавек паднявольны, калі у нас арганізацыя прымае рашэнне стратэгічнае удзельнічаць у выбарчых кампаніях, то я просто мушу узначаліць, як кажуць, спіс тых жадаючых, хто ідзе ў выбарчую кампанію. Мэты удзелу яны розныя, аднак першая мэта гэта паказаць, што ў грамадстве ёсць альтэрнатыва. Другая мэта гэта для развіцця палітычнай сістэмы, тому што яна у нас знаходзіцца ў недаразвітым стане. І трэці момант гэта паказаць на сваім прыкладзе, якія бы адбываюцца фальсіфікацыі падчас так званых выбараў. Паказаў? Паказалі. І яшчэ пакажам. Добра, давай тады конкретно па ўсіх этапах. Вот самы першы, там, другі этап выбарчай кампаніі, там, фармавання камісій і гэтак далей. На гэтым этапе, на першых этапах якія? Фармаванне камісіі, значит, у склад тэрытарыяльных камісій ад нашай партыі ніхто не патрапіў. Мы вылучалі 3-7 чалавек. У склад акруговых камісій мы вылучалі 35 чалавек, патрапіла толькі 4 чалавекі. У склад участковых камісій мы вылучалі 54 чалавекі на тых акругах, дзе мы планавалі арганізаваць татальнае назіранне за выбарамі. І з гэтых 50 чалавек не патрапіў ні адзін чалавек па надуманых прычынах без всялякага тлумачэння. Мы планавалі ладзіць татальнае назіранне. Мы гэта хто? Менавіта партыя ці? Партыя, беларуская сацыял-дэмакратычная партыя Грамада. Мы судзіліся. Мы не проста так сказалі: добра, мы прымаем вашыя высновы, вынікі, мы пайшлі ў суды пасля таго, як нас не ўключілі в акруговыя камісіі. В акруговых камісіях абскарджанне адбылося ў Брэсце, ў Мінску, ў Мінскай вобласці ў судах, аднак ніякага плёну гэта не дала. Потым былі суды за неўключэнне нашых актывістаў у склад участковых выбарчых камісій ў Брэсце, ў Мінску, таксама не дала ніякіх, кажуць, вынікаў. То бок сістэма, яна замкнулася, і вось гэта судовая галіна ўлады, яна нічым не адрозніваецца ад выканаўчай, якая з'яўляецца яе дадаткам. Аднак суды яны нам дазволілі паказаць, таму што зараз зразумець, адкуль усе гэтыя людзі ў складзе камісіі з'яўляюцца, гэта не цяжка, так? Але гэта все сябры аднаго працоўнага калектыва, якія проста дзеляць паміж сабой, скажем, абавязкі. Вот, напрыклад, ты сябра там Белай Русі, я сябра БРСМа, ты там жанчын, ты там ветэранаў, ты яшчэ якой-небудзь, якой там партыі, напрыклад, сацыяльна-спартова. От будзеш ты там гэтай партыі, як кажуць, прадстаўнік. Хаця, напэўна, я мяркую, што, можа быць, чалавек і не ведаў, што такая партыя існуе, што яго выпісалі, як кажуць, накіраванне ад гэтай партыі. Я не выпадкова узгадаў гэту партыю, таму што зараз мы падалі скаргу ў прокуратуру на падлог дакументаў, таму што падчас суду стала зразумела, што
у склад камісіі был вылучаны адзін чалавек. На пасяджэнні па фарміраванні гэтых камісій прагучала гэтага прозвішча чалавека, але па факту ў гэтай камісіі працуе зусім іншы чалавек от узгаданай парты. Як гэта можна называць? Ну, захварэў моцна чалавек адзін. Ну, а рашэнне-то прынята, значит, павінна сабрацца, кажуць, альбо ён не ўдзельнічае ўжо, умоўна кажучы, у працы камісіі, альбо збіраюцца па-новаму і зацвярджаюць новы склад камісіі з яшчэ з адным удзельнікам. І я хочу сказаць, што, напрыклад, падчас судоў па абскарджванні, калі нашых в акруговай камісіі не ўключылі, то няхайнае стаўленне да дакументаў з боку праўладных арганізацый. Ну, скажем так, не то, што праўладных. В принципе, у нас все палітычныя партыі, яны в апазіцыі. Просто ёсць лаяльныя да ўлады партыі, якія, ну, вот, пишуць протоколы, калі іх нешта папрасілі. Ну, так вот, у некаторых, калі людзей вылучалі, камуністы, напрыклад, написали «Город Минск», кропка, все. Не адрес, не вуліца. Мой город, як кажуць, город Минск. Вот. На гэта мы акцэнтавалі ўвагу. Нічога, як аб сценку гарох. Добра, такім чынам вот сфармаванне выбарчых камісій, ну гэта даўняя практыка, калі, ну таму што ж вы робіце? Людзей недасведчаных, якія не ведаюць, як працаваць у выбарчай камісіі, прычым яшчэ там з крымінальным якім-небудзь мінулым прапаноўваеце. Я б на самой справе у склад камісіі я бы рэкамендаваў старшыні цэнтр выбаркама і ўсім шукаць людзей не, як кажуць, прымусам абавязваць працоўныя калектывы, а ісці пад цэнтр занятасці, станавіцца і там шукаць людзей, якія маюць як мінімум базовую адукацыю дзеля таго, як кажуць, каб лічыць гэтыя бюлетэні. Ніякай складанай працы там няма. І мы вылучалі таксама не простых людзей. Мы вылучалі ў склад камісіі людзей, якія ўжо былі ў гэтых камісіях раней, якія таксама у партыі не адзін год, якія ўдзельнічалі ў выбарчых кампаніях, у тым ліку ў кандыдатах у дэпутатах, якія былі дэпутатамі. І што, гэтыя людзі не могуць быць юрысты. Большасць людзей з вышэйшай адукацыі. Але яны вот схіляюцца, што вот без тлумачэнняў, што яны не вартыя таго, каб быць. Але паглядзець, напрыклад, па ўзроўню таго, я магу сказаць на прыкладзе 106-я выбарчая акруга, Коласаўская камісія, то я не скажу, што яны там маюць высокі ўзровень падрыхтаванасці і дасведчанасці. Калі ты прыходзіш, яны там ні на адно пытанне адказаць не могуць. Я аднойчы застаў такую сітуацыю. Прыходжу, яны ўтрох сядзяць, чытаюць вось гэтыя кніжкі, дапаможнікі, кажуць, членам камісіі, кажа, вот мы тут сядзім, вучымся. Такие, что вы тут вучитесь? Уже давно треба было быць дасведчанымі. А мы, перад тым, у тым ліку наша партыя, праводзілі семінары наўмысныя, 5-гадзінныя, дзе вучылі тых людзей, якіх вылучалі ў склад камісій, так, правам і абавязкам сябраў гэтых камісій. Што яны могуць рабіць, якія іх функцыянальныя абавязкі. Вось. Але гэта ж все не патрэбна, бо навошта тыя людзі ў складзе камісіі, якія будуць, як кажуць, выяўляць вось гэтыя все факты фальсіфікацыі і рабіць. Ну, ты ж разумееш, што ў камісіі людзі павінны быць вельмі шмат, ну, так, з рознымі абсалютна талентамі. Да прыкладу, яны павінны, ну, как бы мець, правесці графалагічную экспертызу, каб выявіць падробныя подпісы. Я думаю, гэта не іхны абавязак, умоўна кажучы. Ну, яны ж гэтым займаюцца, яны ж подпісы збіраюць. Я быў сведкам таго, як, умоўна кажучы, у мяне на акрузе зрубілі аднаго з кандыдатаў у дэпутаты, які збіраў подпісы. Я быў таксама сведкам, як на суседняй акрузе Губарэвіча зарубілі. Калі ён пашоў спраўджваць, то аказала, што ўвогуле, як кажуць, напісалі зусім іншы дом, якога, ну, рэальна няма. Сказали, что вот ён по гэтаму адресу прыжывае чалавек, але гэта все няма. І у мяне таксама вось гэтага кандыдата па надуманых прычынах, як кажуць, зарубілі і не паказалі ўсе гэтыя подпісы. Таму, калі камісія хоча зрабіць адсеў, яна яго зробіць. Ну так вот, камісія ж для таго і зробленая, створаная, каб яны змаглі знайсці усе хібы. Ну, мы ж не ведаем, бо нашых прадстаўнікоў там няма. Калі б яны там былі і удзельнічалі ў гэтай працы, то все вось гэтыя пытанні недаверу, яны б здымаліся. І, напрыклад, у вялікай колькасці ўжо дэмакратычных краінаў там такога паняцця, як назіральнік, няма. Таму што яны, прынцыпы, па вялікаму рахунку не патрэбны. Калі ў складзе камісій уключаны прадстаўнікі кандыдата, які балатуецца, альбо той палітычнай партыі, якую прадстаўляе кандыдат,
то вельмі складана, калі тут сядаюць за стол 10 прадстаўнікоў, якія выходзяць у склад камісіі, 10 партый, іх на 10 кандыдатаў балатуюцца, як кажуць, зрабіць нейкія махінацыі. Гэта фактычна выключана. Добра, вот з фармаваннем камісіі, як я ўжо сказаў, мы так збольшага разабраліся, скажем так, як яно адбывалася для палітычных партый, апозіцыйных прынамсі. Этап агітацыі. Ці былі якія-небудзь перашкоды? Здаецца, вот ты мог агітаваць і агітаваў, дзе хацеў і казаў, што хацеў, ці не? Я б хацеў вярнуцца крышку назад на этап рэгістрацыі кандыдатаў ў дэпутаты, таму што у нас адбыўся такі даволі адчувальны для нашай партыі адсеў кандыдатаў. Мы з'ездам вылучылі 50 чалавек, 41 з іх данеслі дакументы на падачу ў акруговай камісіі. Адзін не данёс, напрыклад, з-за таго, што на яго пачаўся ціск з боку нашых спецслужбаў. Астатнія па іншых таксама аб'ектыўных, суб'ектыўных прычынах гэта не здолелі зрабіць. Але былі зарэгістраваны толькі 30 чалавек. І гэта, в прынцыпе, такі найвялікшы адсеў. І я бы хацеў звярнуць увагу на тое, што на мінулыя выбары не так пільна, можа быць, не так пільна, не было, хутчэй за ўсё, каманды рабіць гэты адсеў. Таму што я на прыкладзе свайго першага намесніка Алексея Сігаева перакананы, што быў загад на адсеў. Таму што яго не зарэгістравалі праз хібу ў дэкларацыі, ён не пазначыў машыну, якая ў яго нібыта лічылась даўным-даўным-даўно, пра якую ён забыў. Так? Але сутнасць тым, што мінулы раз ён таксама не пазначаў гэту машыну. І ніякіх перашкод, каб быць зарэгістраваным кандыдатам у дэпутаты мясцовы савет, мінскі красавет, не было. В гэты раз яны вырашылі падысці больш, як кажуць, выбарча і грубіць тых, як кажуць, хто не быў для іх патрэбны. Значыць, такі стандартная ўжо працэдура, гэта не ўключэнне у склад выбарчых камісій прадстаўнікоў палітычных апазіцыйных партый і ввогуле кандыдатаў. Потым больш жорсткі адсеў на этапе рэгістрацыі кандыдат. Прычым вельмі шмат. Ад нашай партыі ніхто не вылучаўся шляхам збору подпіса паралельна. Так? Ніхто не праводзіў гэту кампанію. Подпісы збіралі людзі, было зарэгістравана, калі не памыляюсь, 11 ініцыятыўных груп, але іх не падавалі. І вот статыстыка, якая паказвае, што тыя, хто збіралі, вылучались выключна шляхам збору подпісаў, у іх самы вялікі працэнт незарэгістраванасці. То бок худа-бедна, але вот партыя, афіцыйны яе статус, ён гарантуе процентаў, скажем, 75, што все будзе гладка ў працэсе вылучэння, калі ты ідзеш ад партыі. Калі ты, конечно, справішся з дэкларацыяй. Тым не менш, шмат хто здолеў прайсці і гэты адсеў праз чыста хто шоў шляхам збора подпісаў, таму, відаць, можа і праўда там дзесьці хібы былі, ці ўсё ж такі больш жорсткі падыход? Я думаю, што больш жорсткі падыход, і мы не можам меркаваць, казаць, што як там все гэта адбывалось, бо я ўжо казаў сёння, што мы не мелі там сваіх прадстаўнікоў, якія б маглі гэта пацвердзіць, спраўдзіць і сказаць у голас. Мы можам толькі здагадвацца. Тое, што я выказваю, гэта на маю думку. Але калі казаць пра агітацыю, пра наступны перыяд, то, в прынцыпе, от зараз з нашых 30 кандыдатаў яны пакуль дайшлі ўсе да фініша гэтай выбарчай кампаніі, нікога не знялі. Праўда, некалькі з іх атрымалі папярэджанняў, дастаткова прыгадаць Ігора Маслоўскага. Вчора, напрыклад, папярэджанне атрымаў Павел Драгіляў. За што атрымаў папярэджанне? Аказваецца, ён хадзіў, разносіў свае агітацыйныя матэрыялы, плакаты па выбарчых участках у месцах, дзе можна вешаць, так, за тэрыторыю участка. І каб знайсці старшыню камісіі, запытаць, куды можна вось гэта павесіць, ён зрабіў некалькі крокаў па тэрыторыі участка. Яму зрабілі заўвагу, патэлефанавалі в акруговую камісію, сказалі, што кандыдат прыйшоў вось ад гэтай партыі, значит, ён тут фактычна сваім з'яўленнем займаецца агітацыяй, і, адпаведна, яму вынеслі папярэджанне. Хаця вельмі дзіўна, што на тэрыторыі участка лежала прадукцыя праўладнага кандыдата. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях кандыдат у дэпутаты Ігар Барысаў. Абмяркоўваем выбарчую кампанію. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.
Улады Беларусі абвясцілі звесткі аб яўцы па стане на 12:00 17 лістапада. Паводле уладных звестак яны склалі 46,6%. У 13:00 у ЦВК прайшла відэаканферэнцыя з Брэсцкай і Віцебскай абласцямі. Там усё штатна, перадае корэспандэнт Еўрарадыё. Нагадаю, што 17 лістапада працягваецца палітычная кампанія па фармаванні палаты прадстаўнікоў. Александр Лукашенко ўзяў удзел у сённяшняй палітычнай кампаніі і заявіў, што змяненне Канстытуцыі Беларусі ўжо адбываецца. Яно пройдзе ў 3 этапы. Цяпер першы этап. Над Канстытуцыяй працуюць спецыялісты Канстытуцыйнага суда, а пасля яе пакажуць народу. Лукашенко заявіў, што ўсталяваў для спецыялістаў Канстытуцыйнага суда правіла асабіста падпісваць прапанаваныя змены ў асноўны закон, каб была адказнасць. Удзельнічаючы ў сённяшняй палітычнай кампаніі, Александр Лукашенко выказаў некалькі жорсткіх пагроз у адрас незалежных назіральнікаў. Цытую: «Я сказаў спецслужбам і міліцыі, каб яны цвёрда спынялі падобныя выпадкі жорстка, калі нейкі мудак альбо прыдурак пачынае кідацца на выбарцаў. Трэба адрываць рукі і галовы». Выказаўся Лукашенко падчас удзелу ў палітычнай кампаніі па фармаванні палаты прадстаўнікоў і прыгадаў 6 такіх выпадкаў, сказаўшы асобна пра выпадак у Магілёве, пра які ўчора пісалі беларускія СМІ. Там невядомыя даведаліся хатні адрас старшыні участковай выбарчай камісіі нумар 32 Марыны Зубаренко і расклеілі пра яе ўлёткі на кожным з пад'ездаў шматпавярховікаў. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з кандыдатам у дэпутаты, старшынёй БСД Парысавым мы абмяркоўваем выбарчую кампанію, якой яна бачыцца от з пункту гледжання кандыдата ў дэпутаты. Ігор, пагаварылі пра этап фармавання выбарчых камісій, пра рэгістрацыю кандыдатаў, якая, на твой погляд, была вельмі жорсткая і такая. На адсеў працавалі выбарчыя камісіі. Зараз цікава тваё меркаванне пра этап агітацыі. Ці былі якія-небудзь перашкоды, ці можна было спакойна выстаўляць свае пікеты дзе заўгодна, дазволеных месцах, ці можна было казаць, што хочаш. І адзін такі штрышок, хацелася б просто твоё, як цябе абвесцілі паводле там звестак пра твае прыбыткі адным з самых багатых, ці ледзь не самым багатым кандыдатам у дэпутаты ад апазіцыі. Ад апазіцыі, напэўна. Ад апазіцыі, напэўна, такі мільянер ад беларускай ад апазіцыі. Вот гэты нюанс, як ён успрымаўся тваімі выбаршчыкамі, і там людзі казалі, як маладзец, здолеў зарабіць, і дзе гэта ты накрасці так змог, апазіцыянер? Пачну не з канца, пачну спачатку твоих пытанняў. Может быть, адказваючы забудзем, як адказаць на гэта. Не, я памятлівы, не забудзем. То агітацыя, в прынцыпе, праходзіла больш-менш спакойна, але я адразу хочу сказаць, што я, як і большасць кандыдатаў ад нашай партыі, яны праводзілі інфармацыйную кампанію, аднак не інфармацыйна-мабілізацыйную. Таму што мы... Перакладаю для з такой палітычнай мовы. Не заклікалі прыходзіць на выбары і галасаваць вот за канкрэтна. Ігор не заклікаў, каб прыходзілі галасаваць за яго. І гэта таксама, аднак мы не хадзілі па кватэрах, скажем так, і мы не збіралі подпісы, скажем, большая частка нашых партыйцаў. І мы не заклікалі сапраўды, каб людзі ішлі галасаваць. І хто глядзеў мае выступы, я казаў, прыходзьце на выбары і галасуйце за сацыял-дэмакратаў тады, калі будуць свабодныя і справядлівыя выбары. І я перакананы, што гэтая выбарчая кампанія, гэта не тая кампанія, калі можам казаць, што все у нас будзе добра і цудоўна. І таму, в прынцыпе, мы праводзілі вот тут на Камароўцы, вот асабіста я і яшчэ некалькі кандыдатаў, дэпутаты ад нашай партыі, яны далучылись, таксама у Брэсце былі пікеты. Значит, это былі такія больш фокус-групы па размаўляць з грамадзянамі, значит, адчуць настрой, што адбываецца ў грамадстве, а таксама задэклараваць тыя праблемы, якія існуюць. Скажем так, адчуванні розныя, аднак людзі вельмі катэгарычна настроены супраць улады. Працэнту 25 тых, хто прыпыняўся, яны спачатку спрабавалі сваю агрэсію выпіхнуць на нас.
потым калі пачынаеш з імі размаўляць, ты разумееш, што іхная агрэсія звязана з тым на нас, што мы уладу не можам змяніць вот на працягу столькіх год. Вот яны ў нас веруць, спадзяюцца, вот разумеюць, што гэта ўжо працэс павінен адбыцца, а ўсё не адбываецца, хто вінават? Вінавата апазіцыя ва ўсім гэтым. Ну, так, канешне, таму што не выконваеце свой прамы абавязак. Так, але ж тут узнікае другое пытанне, як кожны з гэтых грамадзян гатоў дапамагчы апазіцыі ў адстайванні вось гэтых каштоўнасцяў, вось гэтых пазіцый, умоўна кажучы. Ці гатовы яны там прыйсці? Яны ў думках з вамі. Так, ну можна ж сядзець на канапе, крытыкаваць, але ж можна нейкія дзеянні прадпрымаць. Я прывяду просты прыклад. Вот у нас зараз модна заклікаць на плошчы, там хадзіць, як кажуць, скарыстоўваць пікеты, там рэвалюцыі розныя. Это зайздрасць у цябе. Нет, я просто на ўласным прыкладзе, я быў у Грузіі у якасці міжнароднага назіральніка, мяне адправілі на адну з самых праблематычных тэрыторый. Яна была на 50 на 50 сфармавана, там азербайджанцы жылі 50%, 50 грузіны. І адправілі ў школу, значит, сельскую. Я сядзеў, назіраў за выбарамі, і мне потым сказалі, што вот 4 гады таму то на гэтым участке ў выніку патасоўкі забілі чалавека, таму што вот былі праблемы, хто-то быў западрозраны ў тым, што тут будуць адбывацца фальсіфікацыі. Наколькі я быў здзіўлены, калі мы ўжо пасядзелі, все гэта падлічылі, я выхожу на вуліцу, а на вуліцы сабралася вёска грамадзян, якія ў чаканні, што ж там з выбарамі. Так? І калі б хтосьці з членаў камісіі сказаў, што яны намухлявалі, я баюсь, што спалілі б гэту школу і забілі б ні аднаго вот чалавека. Прямо такі, глядзі, такія дурні яны сябры выбарчых камісій выйдуць і прызнаюцца, што мы намухлявалі. Ну там просто не было такога. Там было ўсё ўключана, як кажуць, апазіцыя, не апазіцыя, там хто за Саакашвілі, хто супраць Саакашвілі, все былі ўключаны ў склад камісіі, таму яны толькі засведчылі, што так, сапраўды, як кажуць, вынікі сапраўдныя, пытанняў няма. Выйшлі назіральнікі, таксама сказалі, пытанняў няма. Мы адназіралі, колькасць, скажем, супадае, бюлетэні мы бачылі, прэтэнзій няма. І все ціхонька разышліся. Вот калі у нас беларусы праявяць такую ўзровень мабільнасці, скажем, не на плошчы, да, а каля выбарчых участкаў, так, гэта будзе зусім іншы расклад. Таму што улады адрэагаваць вот на все гэта можа цэнтралізавана. А вот ці здолее яна адрэагаваць, як кажуць, калі вот людзі прыйдуць на кожны выбарчы участак, стануць за дзвярамі і будуць казаць, як кажуць, у чаканні, як кажуць, і з пытаннямі, так? Крадуць яны там у нас будучыню ці не? Бо я мяркую, што члены гэтых камісій, якія зараз працуюць, это фокуснікі, якіх людзі ўжо даўным-даўно проклялі, і іхныя дзеці таксама, таму што яны крадуць у нас ва ўсіх будучыню. Прасцей кажучы, ты прапаноўваеш, каб людзі, ідучы галасаваць, вот прагаласавалі, там неважна, за каго, там не за каго, як яны прагаласавалі, там паклалі бюлетень, ці забралі, ці вынеслі яго да, ці вынеслі з сабой, неважна, але пасля гэтага, зайшоўшы ў буфет і купіўшы там кавалак калбасы, засталіся там у чаканні вынікаў выбара, так, і потому что ім же мусіць быць цікава, ці прайшоў іхны кандыдат. Таму што ж у нас як все гэта працуе? У нас прызначаюць так людзей, яны нічым не абавязаны народу. Калі чалавека все ж таки выбіраюць, то, конечно, адбываецца сувязь яго з народам, і ён мусіць прадстаўляць інтарэсы гэтых людзей. Дэпутаты ж народная такая вот павінна быць. Ну, добра, пайшлі людзі, прагаласавалі, там, ці не прагаласавалі, але прыйшлі, потым прыйшлі, ці яны прыйшлі проста ў буфет пасядзець, каб у буфеце дачакацца заканчэння падліку галасоў, дачакаліся, усе выбаршчыкі з гэтага выбарчага участка стаяць пад дзвярыма, чакаюць, выходзяць. Вот сённяшнія рэаліі, выходзяць сябры камісіі. Я скажу так, вот, в прынцыпе, была вельмі добрая аналогія, калі прымаўся вось это бел-чырвоны белы сцяг, да, дэпутатамі нашего Верховного Совета, якія складалі маленькую, ну, меншасць там, так, і прыходзілася аргументаваць, што гэта сімволіка павінна быць і гэтак далей. І з успамінаў ніхто б гэту сімволіку тады не прыняў, калі б на плошчы, ну там на вуліцы, не стаяла 10 000 чалавек, якія гатовы былі, я так мяркую, на вілах вынесці гэтых сябраў парламенту ў выпадку прыняцця імі няправільнага рашэння. Таму проста члены камісіі, яны павінны ведаць, што калі яны што-то змухлююць, што наступствы могуць быць для іх... Чакай, мы гаворым пра сённяшні дзень. Вот сёння тыя камісіі, якія ёсць, тыя назіральнікі, якія ёсць і якія там сядзяць. Людзі
прыйшлі, Вот якраз засталіся. таки адсутнічае элемент людзі, бо яны не Людзі ідуць. прыйшлі, уявім сабе, выходзяць гэтыя, якія сёння сядзяць сябры камісіі, выходзяць гэтыя, якія сёння сядзяць назіральнікі і кажуць: все так, як ёсць. Вот як сказаў старшыня камісіі, так ёсць. Ну, значит, цудоўна. І Значит, ўсё. цудоўна, значит, як все верыць, разыходзяцца. калі там няма ні прадстаўнікоў кандыдата сярод назіральнікаў, ні прадстаўнікоў апазіцыі ў выбарчай камісіі. Я табе кажу пра сённяшнія рэаліі. Вот сёння. Вот сёння як ёсць, сёння людзі чакаюць. Выходит это, що смухлявалі яны, не смухлявалі, я кажу, а яны ўсе там адзін аднаго падтрымліваюць. Я кажу про тыя, напрыклад, акругі участкі, дзе ідзе назіранне, дзе можна хаця б зрабіць нейкі зрэз, зразумець, што там адбываецца. Напрыклад, у мяне на Коласаўскай 106-й выбарчай акрузе зараз 44 участкі. Так, ужо на 3, я так мяркую, выборы адбыліся, мне ўжо один протокол скинули, закрыты участак, я там набраў свае запаветныя 4 галасы, я кажу, это прыкладна столькі, колькі Кавалькова набрала Вольгайна. 4 смелых. 4 смелых, я не ведаю, але значна больш, чым Вадзім Сурунчуков, бо яму всяго 1 голос написали. Таму хочу развеять все спадзевы, чуткі і плёткі адносна таго, што там, напрыклад, Барысава прызначыць у гэту палату прадстаўнікоў. Я думаю, ні мяне, ні ўсіх іншых нікога ў гэту палату не прызначыць па той простай прычыне, што зараз дэпутаты ад апазіцыі у якасці статыстаў, яны гэтай уладзе абсалютна не патрэбныя. І фактычна, што мы назіраем? Мы літаральна чулі сёння прэзідэнт. Ён выказаўся пра тое, што каму гэты парламент цікава. Забудьце, самае галоўнае гэта інвестыцыйны клімат, і мы зараз будзем яго там прыкладна там ствараць, каб ішлі інвестары сюды. Ён сказаў, не парламент каму цікава, а легітымнасць парламента. Легітымнасць, так. І сутнасць тым, што раней, в прынцыпе, і пра гэта не гаварылі, пра інвестыцыі, бо былі датацыі, там, скажем, назовем гэта датацыямі з боку Расіі, якіх, в прынцыпе, хапала для утрымання, скажем, Беларусі як незалежнай краіны. То зараз, я так мяркую, прысутнічаюць такія штуршкі ў змене аўтарытарнага рэжыму, ён да гэтага часу быў кансерватыўны, але зараз у сувязі з тым, што ўсё ж такі яму трэба неяк захавацца, ён будзе спрабаваць нейкія элементы мадэрнасці ў сябе впітваць. Але, на жаль, вот, ні я, ні моя партыя, ні іншыя дэмакратычныя партыі, нават тыя лаяльныя да ўлады партыі, яны не будуць іграць пакуль ніякай ролі, бо яны не з'яўляюцца суб'ектамі, яны не впісваюцца ў ту палітычную архітэктуру, якая існуе зараз тут і цяпер. Бо Лукашенко звыкся размаўляць выключна з народам без пасярэднікаў. Добра, ты ўжо пераскочыў наперад, заявіўшы, што мандат табе не дадуць, не прызначаць, але ўсё ж таки мне цікава працэс назірання. Ты крыху толькі закрануў, што вот на тваіх выбарчых там у тваёй акрузе як адбываецца працэс назірання. Мне просто сёння вот вельмі уразіў Лукашенко падчас вот сваёй такой брифінгу ці прэс-канферэнцыі на сваім участку, дзе ён галасаваў, пракаментаваў сітуацыю брэсцкую, дзе вот была там, ну не ведаю, там, скажем так, назіральнік зрабіў відэо ад вашай партыі, таму я да цябе акурат звяртаюся, як дзяўчына нібыта спрабавала нешта там, не адзін бюлетень, скажем так, укінуць, а нешта там занадта там тоўстая у яе ў руках той бюлетень быў, скажем так. Лукашенко назваў гэтага назіральніка мудаком і прыдуркам, які кідаўся на выбаршчыка і не даваў яму спакойна прагаласаваць. Дык вот, працэс назірання, шмат там было мудакоў і прыдуркаў сярод назіральнікаў? Ну, я б вот такую турэмную лексіку не выкарыстоўваў ўсё ж такі. Это, я мяркую, не ўзровень прэзідэнта. І беларусы ўжо павінны ў чарговы раз пераканацца, што такія стасункі для нас гэта проста абраза, не толькі назіральнікаў, гэта абраза нас, беларусаў. Потому что уживать вот такие словы, выказы и такую неадекватную реакцию проявлять у дачынення до человека, які выявіў, поймаў таго, за руку не зловіў. Скажем так, ну, конечно, не маў права, это ж уже фізічны контакт, але ён, скажем, перашкодзіў. І все забываюць один важный момант. Ёсць ж артыкулы, там, скажем, крымінального кодекса, дзеянне, бездзеянне. Вот калі ты ідзеш, бачыш, што там каго-то забіваюць, умоўна кажучы, а ты прайшоў
побач. Глядзі, што тебе потым яшчэ не прыцягнулі да адказнасці. Чалавек убачыў, што рыхтуецца правапарушэнне, і фактычна ён яго прадухіліў. Ён герой, яму павінны ўвогуле грамату выпісаць за тое, што ён гэта зрабіў. А тое, што гэта... Ярмошына падпісана. Я не ведаю, хто павінен гэта зрабіць, але просто тыя людзі, пачынаючы уся галіна ўлады, пачынаючы ад гэтых камісій, там, цэнтр выбаркамам, і, што не дзіўна, вот самім нашым гарантам Канстытуцыі, яны праявілі поўную неадэкватнасць у гэтай сітуацыі. Зразумела, чаму? Таму што яны працуюць на захаванне статуса кво. І ён, конечно, не ўпісваецца, і яны кожны раз, у кожную выбарчую кампанію прыдумляюць новыя рэчы і новую аргументацыю не дзеля таго, каб паказаць прагрэс, так, і штось, а наадварот, як абмежаваць, лімітаваць, кажуць, уздзеяння і незалежных назіральнікаў. Усе назіральнікі зараз в аблозе. У мяне, напрыклад, ёсць такі дзіўны участак 536, Коласаўская выбарчая круга. Там камісія, я не ведаю, там старшыня камісіі, яна ў нейкім космосе. Да? Яна там... альбо і там увагі не хапае, каб хоча просто, каб яе медыйна пісалі. В прынцыпе, мы пра гэта гаворым, пішам, і тыя, хто нас чытаюць, пра гэта ведаюць. Яна ўжо выдаліла 4 чалавекі, а на 5-га, значит, выклікала міліцыю, сказала, што ён знаходзіцца ў стане алкагольнага ап'янення. Яго павезлі, асведчылі, і 0 праміле паказала. І чалавек, будучы юрыстам па адукацыі, напісаў заяву на яе ў міліцыю за паклёп. Бо гэта, ну як можна быць такім неадэкватным? Я мяркую, што яны ўжо не баяцца нікаго, ні закона, ні Бога, нічога. Таму у іх карт-бланш, дзейнічайце вы гаспадары на сваіх участках. Пра гэта ўжо Ярмошына не адзін раз казала, што «а я тут пры чым?» Я, можа быць, так і сказала, да? Але вот участковыя камісіі члена, яны нас, старшыні, не зусім, напэўна, дакладна зразумелі. Вось это якраз такі той выпадак, калі перакладаюць Што віну на іншых. Ярмошына можа зрабіць? Яна на гэтых людзей не мае ніякага ўплыва. Не яна іх прызначае ў выбарчай камісіі. Выбарчай камісіі фармуюцца мясцовымі органамі улады. Да Ярмошына яны не маюць ніякага дачынення, акрамя таго, што метадычкі атрымалі. Не трэба забываць, што Ярмошына гэта таксама вінцік вось гэтай дзяржаўнай сістэмы. І калі трэба, яна можа. Калі яна сказала, што на яе думку трэба пазбавіць у Брэсце назіральніка акрэдытацыі, то камісія, яна ж яго не пазбавіла акрэдытацыі, то камісія, ну, конечно, як яна не можа прыслухацца да рэкамендацыі старшыні цэнтра выбаркамі, яна хуценька яго, як кажуць, адтуль выперла. Сёння яшчэ быў цікавы выпадак, значит, камісія, не памятаю нумар, таксама Коласаўская выбарчая круга сабралася ісці галасаваць на даму, праводзіць галасаванне на даму. 4 чалавекі запісаліся, але вырашылі прыхапіць з сабой 50 бюлетеняў. Ну, прыйшлося тэлефанаваць у круговую камісію, тлумачыць ім гэтыя рэчы. Не ведаю, чаму у выніку гэта скончылася, але ж мы ведаем, што колькасць бюлетеняў павінна адпавядаць колькасці жадаючых. А раптам сапсуюць. Значит, павінны заявку падаць і яшчэ раз прыйсці. Такім чынам, ўсё ж такі, ці атрымалася зладзіць на хаця бы на тваёй выбарчай акрузе татальнае назіранне ад партыі, Так, пра якое ты казаў? назіранне атрымалось. Мы, як адказныя за 2 акругі, 3-ю Брэсцкую, Усходнюю і Коласаўскую, 106-ю ў Мінску. У нас татальнае назіранне. Там у нас каля 80 чалавек назіральнікаў, тут у нас каля 90. Людзі прысутнічаюць пастаянна. Людзі знаходзяцца на офісе, якія хутка закрываюць дзіркі, калі атрымалась на участку у выніку выдалення таго ці іншага назіральніка, і даюць тыя паралельныя звесткі, пра якія Ярмошына казала, што вашы там палачкі, якія вы там ставіце, там паяўцы, што вашы людзі, ну, нібыта прыходзяць, не з'яўляецца юрыдычным доказам таго, што там яўка не адпавядала той, якая у пратаколе. Вот мы якраз такі ставім палачкі, і за намі сумленне, за намі праўды, мы ведаем рэальныя вынікі галасавання. І мы ўжо ведаем, што яўка шмат дзе завышана. У першую чаргу людзі спрабуюць члены камісіі выдаляць адтуль нашых назіральнікаў, дзе ідзе завышэнне яўкі. У 4,5, там нават у 5 разоў. Вось такое, значыцца, завышэнне яўкі зафіксавалі назіральнікі. Ёсць адзін участак, там, дзе інтэрнаты БНТУ, дзе ўжо 72,6% прагаласавала датэрмінова. Студэнтаў загналі туды, выкарыстоўваючы адміністрацыйны ресурс. Студэнты, можа, хацелі раней з'ехаць да хаты на выходныя. Да не, там все было значна прасцей, там, хутчэй за ўсё, яны зрабілі так. Тыя, хто знаходзіліся ў інтэрнатах, іх павыганялі ў шлёпках і у майках і ў сланцах, хто быў, да, каб яны галасавалі, бо это фіксавалі назіральнікі. А тыя, хто прыйшоў в адзежы, іх просто в інтэрнаты не пускалі, пакуль яны не прагаласуюць. Таму іх не было ніякага выйсця.
Дзякуй вялікі. Ігор Барысаў, кандыдат у дэпутаты до конца сённяшняга дня. Ну і лічыць, што дэпутатам не стане. Тым не менш, вот яго бачанне таго, як прайшла гэтая выбарчая кампанія. Не вельмі добра прайшла, наколькі я зразумеў. Дзякуй вялікі. Дзякуй.